Кніга паўторанага закону, раздзел 30. Калі споўняцца на табе ўсе гэтыя словы, дабраславенне і праклён, якія я абвясціў перад абліччам тваім, і ты прымеш іх у сэрца сваё сярод усялякіх народаў, па якіх раскідаў цябе Господ Бог твой, і вернешся да Яго, і будзеш слухацца Яго волі ва ўсім, што я сёння табе загадваю, разам з сынамі тваімі, усім сэрцам тваім і ўсёй душою тваёй, тады адменіць Господ Бог твой няволю тваю і пашкадуе цябе, і зноў збярэ цябе з усіх народаў, сярод якіх цябе перад тым расцярушыў. Хоць бы ты быў расцярушаны аж да краёў неба, і нават адтуль сцягне і забярэ цябе Господ Бог твой, і увядзе ў зямлю, якой валодалі бацькі твае, і атрымаеш яе, і зробіць ён цябе шчаслівейшым і павялічыць цябе больш за бацькоў тваіх. Господ Бог твой абрэжа сэрца тваё і сэрца нашчадкаў тваіх, каб любіў ты Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, ды ўсёю душою тваёй, каб мог ты жыць. А ўсе гэтыя праклёны зверне ён на ворагаў тваіх і на тых, якія ненавідзяць цябе і пераследуюць. Ты вось навернешся і будзеш слухаць голас Господа і выканаеш усе прыказанні, якія я загадваю табе сёння. І Господ Бог твой дасць табе вялікі поспех ва ўсіх справах рук тваіх, у пладах у лоня твайго, і ў прыплодзе жывёлы тваёй, і ва ўрадлівасці зямлі тваёй, у дастатку ўсіх рэчаў. Бо навернецца Господ, каб цешыцца з цябе ва ўсіх дабротах, як цешыўся ён з бацькоў тваіх, калі будзеш слухаць голас Господа Бога твайго, і берагчы будзеш загады Яго і прыказанні, якія запісаны ў гэтым законе, і навернешся да Господа Бога твайго усім сэрцам тваім і ўсёй душой тваёй. Загад гэты, які я табе сёння даю, не ёсць панад табою і не занадта далёкі. Не ў небе ён змешчаны, каб мог ты сказаць: хто з нас здолее ўзысці ў неба, каб ён спусціўся да нас, каб маглі мы пачуць і выканаць. І не за морам ён знаходзіцца, каб ты скардзіўся і гаварыў: хто з нас можа пераплысці мора і прынесці яго да нас, каб мы маглі пачуць і выканаць тое, што загадана. Але ж слова блізка каля цябе, яно проста ў вуснах тваіх і ў сэрцы тваім, каб мог ты яго споўніць. Глядзі, я прапаную табе сёння перад абліччам тваім жыццё і шчасце, і наадварот смерць і няшчасце. Калі будзеш выконваць прыказанні Господа Бога твайго, якія я загадваю табе сёння, каб любіў ты Господа Бога твайго і хадзіў яго шляхамі, і сцярог яго загады і прыказанні і законы, будзеш жыць. І памножыць ён цябе, і будзе дабраслаўляць цябе ў зямлі, у якую ідзеш, каб атрымаць яе ва ўласнасць. А калі адвернецца сэрца тваё і не захочаш слухаць, і аблудаю зведзены паклонішся багам чужым і будзеш ім служыць, то я прадказваю вам сёння, што прападзеце і за кароткі час пагінеце на зямлі, у якую, перайшоўшы Ярдан, вы увойдзеце, каб атрымаць ва ўласнасць. За сведкаў перад вамі клічу сёння неба і зямлю, што прапаную вам жыццё і смерць, дабраславенне і праклён. Дык выбірай жыццё, каб жыў ты і нашчадкі твае, і любі Господа Бога твайго і слухай голас Яго, і туліся да Яго, бо Ён жыццё тваё і даўгавечнасць дзён тваіх. Каб жыў ты на зямлі, якою прысягнуў Господ бацькам тваім, Абрагаму, Ізааку і Якубу, што дасць ім яе.